Прывітанне, шаноўныя сябры. Сёння мы працягваем наш цыкл героі беларускай гісторыі, і ў нас у гасцях Уладзімір Караткевіч. Цяжка сказаць, цяжка пераацаніць ягоную ролю ў нашай гісторыі, літаратуры. Сапраўды гэта пісьменнік, гэта паэт, драматург, сцэнарыст. Гэта чалавек, які з'яўляецца адным з сімваляў нашай краіны, нашай інтэлігенцыі. Это той, хто стварыў беларускую гістарычную прозу, той, хто даў выдатныя ўзоры нашай нацыянальнай паэзіі, і той, хто сапраўды да гэтага часу вельмі папулярны ў беларускамоўным асяроддзі, не толькі ў беларускамоўным. І гэта адзін з найбольш папулярных беларускіх пісьменнікаў другой паловы 20 стагоддзя ў свеце. Такім чынам, Уладзімір Караткевіч. Нарадзіўся ён 26 лістапада 1930 году у Воршы, у сям'і Сымона і Надзеі Караткевічаў. Ягоныя бацькі былі службоўцамі, маці была шляхецкага роду, з роду Грынкевічаў. Увогуле, Грынкевічы яны вядомыя ўжо паводле сваіх радаводаў, шляхецкіх радаводаў з сярэдзіны 16 стагоддзя, таго стагоддзя, якое было залатым векам Беларусі. І вось гэтыя Грынкевічы яны далі шэраг значных дзеячаў мсціслаўскага ваяводства, якія займалі розныя ўрадавыя пасады ў Вялікім княстве літоўскім, і адным з найбольш знакамітых сярод іх быў Тамаш Грынкевіч. Тамаш Грынкевіч, які нарадзіўся ў 1817 годзе і загінуў у 1863 годзе, быў паўстанцам Кастуся Каліноўскага. Ён узначальваў аддзел паўстанцаў у Рагачоўскім павеце, быў схоплены карнікамі царскімі і расстраляны. Вось менавіта ягоную гісторыю Караткевіч і выклаў у сваім пралогу да рамана «Нельга забыць». Менавіта вось гісторыя Тамаша Грынкевіча ўвогуле паўплывала на ўсё яго жыццё, на творчы лёс, на ягоны пісьменніцкі лёс. І гэтая асоба Грынкевіча фактычна на працягу ягонага жыцця была адной з асабістых сувязяў з паўстаннем 1863 году. Аднак усё па парадку. Нарадзіўся ён сапраўды ў той час, калі была вельмі складаная сітуацыя ў Беларусі. Нагадаю, што 1930 год гэта год справы Саюза вызвалення Беларусі. Гэта год, калі было арыштавана больш за 100 беларускіх інтэлігентаў, найвялікшых інтэлігентаў. Гэта год, калі Янка Купала спрабаваў скончыць жыццё самагубствам. Дарэчы, за некалькі дзён да нараджэння Караткевіча, менавіта тады была вось эта спроба Янкі Купалы пайсці жыцця на знак пратэсту супраць рэпрэсіяў адносна беларускай інтэлігенцыі. Лістапад 30 году. Гэта быў вельмі складаны перыяд нацыянальнай гісторыі. І вось ягонае маленства, дзяцінства таксама прайшло вось у гэтым перыядзе. У школу ён пайшоў у 1938 годзе. Гэта адзін з такіх пікаў сталінскіх рэпрэсіяў у Беларусі. Ягоная сям'я, безумоўна, гэта перажывалі, адчувалі адбітак гэта на сябе. Недарэмна ў 1953 годзе ў Кіеве ён зладзіў вялікі банкет з нагоды смерці Сталіна. Таму што ён разумеў, што вось менавіта сталінскі рэпрэсіўны ўрад, які знішчыў вялікую колькасць беларускай інтэлігенцыі. Ён быў салідарны з тымі людзьмі, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў, якія загінулі ў час рэпрэсіяў. Такім чынам, вось 1938 год, 8 гадоў яму, і ён ідзе ў школу. Ну, можна сказаць, што бацькі яго пазней пускалі ў школу. Гэта была такая адмысловая пазіцыя бацькоў, каб чым больш даць яму пасталець дома, чым больш яго засцерагчы ад той такой жорсткай, агрэсіўнай рэчаіснасці, якая панавала тады ў савецкай школе. Ну, Караткевіч меў старэйшага брата Валерія і сястру Наталлю, якія таксама вось вучыліся ў савецкай школе. І пэўныя моманты, конечно, са школы прыносілі, даносілі яму. Ён разумеў гэту сітуацыю, неяк адчуваў па-дзіцячаму, але, безумоўна, конечно, на той момант ён не мог ахапіць усёй трагедыі, у якой жыў беларускі народ. Беларуская інтэлігенцыя асабліва. 1941 год, калі Караткевіч на летнія вакацыі едзе да сваёй старэйшай сястры Наталлі ў Маскву, яна ўжо на той момант у Маскве вучылася, і ў гэты момант заспявае «Вайна, ваенныя дзеянні», якія пачаліся 22 чэрвеня 1941 году, і фактычна у пэўны момант ён увогуле згубіў
сувязь з бацькамі. Ягоныя бацькі здолелі эвакуявацца, яны жылі ў Аренбургу, у расійскім горадзе Аренбургу, і толькі ў 1943 годзе ён здолеў злучыцца, уз'яднацца са сваёй сям'ёй. Гэтыя вось 2 гады ён жыў у Маскве, быў са старэйшай сястрой, быў з сваякамі, але не ведаў нічога пра лёс сваіх бацькоў. І гэта, безумоўна, таксама наклала свой адбітак на ягонае жыццё, светаўспрыманне, такім чынам, што ён пазней гэта ўспамінаў, гэта апісваў як такую вялікую унутраную драму, трагедыю, можа быць, калі ён думаў, што пэўны час ягоныя бацькі ўжо не жывыя, яны не жывуць. І ў гэтым сэнсе для Караткевіча, для Уладзіміра Караткевіча гэта быў перыяд такі вельмі цяжкі, таму што это быў падлеткавы ўзрост. У 1944 годзе ён пераязджае на нейкі час у Кіеў, які быў вызвалены ад нацыстаў, жыве там на працягу паўгода. Пазней ён фактычна апісвае вось гэты перыяд і перыяд трошкі пазнейшы у сваёй аповесці «Лісце каштанаў», дзе напісвае тую моладзь з розных куткоў Савецкага Саюза, з розных рэспублікаў, розных нацыянальнасцяў, якія збіраюцца разам і якія вось у паваенным Кіеве пачынаюць жыць мірным жыццём. Што гэта было такое, якія былі ў іх каштоўнасці, цікавасці, якія норавы тады панавалі. Гэта, думаю, што вельмі цікава будзе тым, хто захоча даведацца пра гэты перыяд, бо «Лісце каштанаў» гэта аповесць аўтабіяграфічная. Адкуль сам? Белорус. Браты есть? Были. И троюродные, и усякие. В подшутках мало кто застался. На фронт утекал? 2 разы. Первый раз у 42-м. С-под Можайска вернули. Ну так я ж так само. Разумеешь, лишние руки им не потребны, як быццам горшие. Идуть хвигой носа не достанешь, а у нас усяго няшчасця, што гадоў не добрали. Кіеў у ягоным жыцці мае адмысловае значэнне. Менавіта там ён скончыў універсітэт, вучыўся ў універсітэце. Паступіў ён у 1949 годзе. Успамінаючы гэты перыяд, ён кажа, што сапраўды Кіеў гэта быў той асяродак, у якім вучыліся дзеці з розных куткоў Украіны. Ужо гэта былі фактычна не дзеці нават, можна сказаць, юнакі, дзяўчаты, маладыя людзі. Але, канешне, безумоўна, яму, як беларусу, гэта было трошкі асяроддзе іншае. Яно не было чужое, але яно было іншае. І ён піша, што ў Кіеве менавіта ён адчуў вялікі патрыятызм і вялікую любоў да Беларусі. Пісаў таксама, што Дняпро, на якім ён нарадзіўся, гэта рака, якая злучае Беларусь і Украіну. Дык вось 1949 год, Кіеў, нагадаю, што 1949 год, гэта год 70-годдзя Сталіна, гэта пік ягонага культу, калі па ўсёй краіне спявалі яму дыфірамбы, калі ставілі помнікі, калі выходзілі шматтысячнымі, мільённымі нават накладамі ягоныя творы, і калі сапраўды вось гэты культ Сталіна ён дасягнуў свайго пэўнага апагею. Вось у гэты час ён паступае і навучаецца ў Кіеве, разумее, што такое сталінізм, але разам з тым для яго вельмі важнай была гісторыя Беларусі 19 стагоддзя. Ён вучыцца на філалагічным факультэце, піша дыплом па легендах і старажытных паданнях. Пачатку 50-х гадоў гэта было ўвогуле такое нямодная тэма, і толькі вось акадэмік Бяляцкі, які на той момант быў вельмі аўтарытэтным навукоўцам, ён здолеў абараніць гэту тэму і паказаць, што яна важная. Таму што гэтыя казкі, паданні, легенды, яны сягалі 19 стагоддзя. Яны адкрывалі тое, што было яшчэ ў дасавецкім перыядзе. А ўсё дасавецкае яно ставілася пад падазрэнне, таму што яно у нейкім чынам магло паказаць рэчаіснасць зусім не так, як гэта паказвала савецкая прапаганда, савецкая ідэалогія. Уладзімір Караткевіч задумваецца над сваім радаводам, шукае свае карані ў гэты час, знаёміцца са сваімі будучымі сябрамі. У яго фактычна на працягу ўсяго свайго жыцця застаецца такі сантымент, піетэт, можа быць, да Кіеўскага універсітэта. І вось ён у апошнія гады свайго жыцця ён наведвае Кіеў, ён сустракаецца з выпускнікамі, і вось у апошні год свайго жыцця, у 1984 годзе, ён таксама наведаў Кіеў, была сустрэча, юбілейная сустрэча 30-годдзя выпуску 1954 года, і вось ён тады паехаў развітацца з гэтым горадам, які зрабіў на яго вялікі ўплыў. У гэты час ён піша вершы, творы на 4 мовах.
Ён піша на беларускай, вядома, піша на расейскай, на украінскай, на польскай. Ёсць такія спробы яго пісаць, але, безумоўна, найбольшая і па колькасці твораў, па іх аб'ёме, па іх прыхільнасці найбольшая беларускамоўная творчасць, безумоўна. На іншых мовах гэта фактычна такія ягоныя творы, якія дапаўняюць толькі тое, што напісана па-беларуску. У гэты час ён піша першы варыянт сваёй аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». Адносіцца гэта да 1950 году. Час такой глухой сталіншчыны, такі разгар халоднай вайны і абсалютна невядома, якая сітуацыя будзе заўтра. У гэты час ён стварае эту гістарычна-дэтэктыўную аповесць. У цэнтры гэтай аповесці, дзеянняў, якое адбываецца ў 19 стагоддзі, 80-е гады 19 стагоддзя, знаходзіцца этнограф, малады беларускі этнограф Андрэй Беларэцкі, які прыязджае ў балотныя яліны, маёнтак на ўсходзе Беларусі, глухі маёнтак, і сутыкаецца з такой рэчаіснасцю, калі гаспадыню гэтага маёнтка, маладую дзяўчыну Надзею Яноўскую, імкнуцца знішчыць. І знішчыць такім жудасным, жорсткім спосабам, яе імкнуцца фактычна давесці да вар'яцтва, выкарыстоўваючы родавы праклён, старую легенду. Ён разважае, ён чалавек тут нібыта чужы, таму што ён прыедзе і паедзе, але вось гэтая дзяўчына застанецца. І Андрэй Беларэцкі, нягледзячы на тое, што яму самому пагражае небяспека, ён выступае супраць гэтых сілаў, якія імкнуцца давесці да гібелі Надзею Яноўскую. Ён выступае супраць вось гэтага дзікага палявання караля Стаха, і пачынаецца смяротная бітва паміж дабром і злом, паміж светлымі і цёмнымі, паміж тымі, хто хоча, каб запанавала цемра, і тымі, хто імкнецца да святла. Цікава такая выснова, мараль гэтага твору, што вельмі важна, калі чалавек ён пачынае змагацца супраць цемры. Калі ён пачынае змагацца супраць цемры, нават адзін чалавек, нават калі ён не ведае, хто дакладна яго вораг, нават калі ён не разумее, можа быць, чаму ён так зрабіў, гэта вельмі важна. І цемра яна адступае, так ці інакш. У гэтым сэнсе твор Караткевіча ён такі, мае такі біблійны пасыл, біблійнае пасланне. Што Надзея Яноўская, фактычна, вось гэта як Беларусь старажытнай гісторыі, там 20 пакаленняў гэтага роду, з маёнткам, які ўжо занядбаны, з вялікай бібліятэкай, вялікай карціннай галерэяй. Усё вось гэта як Беларусь, якая спіць, якая мае сваю гісторыю, але фактычна гісторыя яе падаецца так, што нібыта ў гэтай гісторыі быў толькі праклён, толькі вось нейкая родавая віна такая, і што яна павінна хутка загінуць. Але знаходзяцца тыя рыцары, можа быць, іх не шмат. Вось тут у аповесці гэта Андрэй Беларэцкі, Андрэй Свеціловіч, такое прозвішча назыўное. Менавіта яны паўстаюць супраць гэтага дзікага палявання, і яны перамагаюць. Нягледзячы на тое, што Свеціловіч гіне, але Беларэцкі ўрэшце рэшт атрымлівае перамогу. І вось гэтая такая аповесць з ягоных вельмі маладых гадоў, яна сведчыць пра ўсю вось накіраванасць ягонай творчасці. Гэта паўстаць за Беларусь, паўстаць за гісторыю Беларусі, паўстаць за мінуўшчыну Беларусі. Нават калі ўсе супраць, нават калі здаецца, што ніякіх шансаў няма перамагчы, усё адно змагацца за сваю родную мову, культуру і гісторыю. Вось у гэтым увесь Караткевіч. Уся накіраванасць, увесь пафас ягонай творчасці і скіраванасць, безумоўна, на гісторыю. Увогуле, улюбёным часам для яго гэта было 19 стагоддзя. Чаму 19 стагоддзя? 19 стагоддзя – гэта стагоддзя, калі сапраўды былі іншыя, адрозныя ад савецкай рэчаіснасці норавы, адрозныя мараль, адрознае ўяўленне пра высакароднасць, пра дабро і зло. Яно, па сутнасці, значна больш хрысціянскае, біблійнае. Дзе дабро ёсць дабро, дзе хлусня ёсць хлуснёй, дзе зло ёсць злом. І дзе людзі, якія змагаюцца супраць гэтага, яны героі, яны паўстаюць супраць гэтага. І ёсць пэўныя правілы жыцця, пэўныя правілы вайны нават. 19 стагоддзя, дзе ёсць шляхта, дзе ёсць кодэкс гонару, дзе ўвогуле ён так шляхту, дваранства, ён пэўным сэнсе, як казалі тады, ідэалізуе. Ён паказвае, што гэта не толькі былі нейкія там эксплуататары, прыгнятальнікі, здраднікі, рэнегаты, але што это былі людзі ў першую чаргу выхаваныя, адукаваныя і высакародныя, для якіх слова гонар
і слова здрада, і яны маюць вельмі канкрэтнае значэнне, і часам гэтае значэнне большае за іх фізічнае жыццё. У гэтым сэнсе вось Караткевіч ён менавіта чалавек 19 стагоддзя па духу, па каштоўнасцях. Менавіта таму ён звяртае вялізную увагу вось на гэтыя аспекты беларускай гісторыі, аспекты паўстання 1863-64 гадоў, далейшага змагання. Вось тут ягонае сэрца, і гэта сэрца ён раскрывае перад усімі беларусамі, хоча данесці да беларускага чытача. У 1954 годзе ён заканчвае Кіеўскі універсітэт і паступае ў аспірантуру гэтага універсітэта. І вось тут ён пачынае пісаць дысертацыю пра паўстанне Каліноўскага. Ён цалкам аддаецца гэтай справе, ён сядзіць у архівах, ён працуе з гэтымі дакументамі, якія вельмі моцна, вельмі шырока раскрываюць ягоны погляд на гэтае паўстанне. Аднак у час працы на сваёй дысертацыі ён разумее, што яго пакліканне іншае, што яго пакліканне не навуковая праца, але праца мастацкая. Ён захацеў напісаць раман звязаны вось з гэтым паўстаннем. Тое, што ён знайшоў у гэтых дакументах, каб яно стала зразумелае, блізкае і вядомае шырокаму колу чытачоў, шырокаму колу беларусаў. І ён пачынае пісаць галоўны раман свайго жыцця «Каласы пад сярпом тваім». Вельмі цікава, што гэты раман ён пачынае з біблійных вершаў. Самы пачатак усёй кнігі вось гэтых двух тамоў гэта Евангелле паводле Лукі з такой цытатай, што «Хто загубіць душу сваю дзеля Хрыста, той яе здабудзе». І першая кніга яна з Евангелля паводле Мацвея, што калі Ісус кажа да фарысеяў, крывадушнікі надвор'е растлумачыць можаце, а знакаў часу не разумееце. Вось гэта дзве біблійныя цытаты, якія пакладзены ў аснову. Гэта, нагадаю, што это савецкі час, гэта вось перыяд антырэлігійнай кампаніі хрушчоўскай, калі сама Біблія становіцца забароненай кнігай, калі адбываецца ганенне на хрысціянства. Вось самі гэтыя цытаты паказваюць каштоўнасці, якія укладвае ён у гэты раман. Хоць, конечно, непасрэдна нам нельга сказаць, што ў гэтым рамане толькі біблійныя каштоўнасці, толькі там ёсць такі правідэнцыйны погляд на гісторыю, гэта не так, але Біблія, але каштоўнасці, якія закладзены ў эпіграф, яны паказваюць, што Слова Божае і жыццё Ісуса Хрыста менавіта праз гэту прызму Караткевіч спрабуе глядзець на гісторыю паўстання 1863 году. Што адбываецца ў гэтым самім рамане? У гэтым самім рамане якраз пра беларускую шляхту, пра беларускае дваранства, буйное дваранства. У цэнтры рамана сям'я Загорскіх, галоўны герой Алесь Загорскі, які ўладальнік 29 тысячаў душ у Прыдняпроўі. Гэта Магілёўская губерня, гэта Рагачоўскі павет, гэта Загоршчына, маёнтак, у якім ён жыве, і ён апынаецца ў незвычайнай сітуацыі. Яго аддаюць на дзядзькаванне. Дзядзькаванне яго аддаюць на пэўны час ягоных дзіцячых гадоў у сялянскую сям'ю. І ў гэтай сялянскай сям'і ён гадуецца, ён спазнае мову, звычаі сялянаў. Ён сапраўды становіцца адным з іх, адным са свайго народу. І такім чынам Караткевіч вельмі добра улавіў сам дух паўстання. Што дух паўстання гэта не ў тым, як паказвала савецкая гістарыяграфія, у тым, што гэта паўстанне толькі сялянскае, што сяляне выступілі супраць сваіх паноў. Было па-іншаму, што паны, шляхта, дваране, яны выступілі за айчыну, і яны спрабуюць сялян падняць да свайго ўзроўню. Яны спрабуюць стварыць сучасную нацыю. Такіх слоў, конечно, няма ў самім рамане, але відавочная выснова напрошваецца, што беларуская нацыя, яна нараджаецца менавіта тады, калі шляхта і сялянства злучаюцца на аснове адных каштоўнасцяў. У цэнтры гэтых каштоўнасцяў свая зямля і свабода. Што кожны чалавек ад Бога народжаны свабодным. Што кожны чалавек мае права на годную жыццё на сваёй зямлі. І ніхто не мае права прыгнятаць блізкага свайго. І вось гэты Алесь Загорскі, ён адкрывае тое, што ён беларус. У бібліятэцы свайго дзеда, Вежы Загорскага, Данілы Вежы Загорскага. Дарэчы, прататып гэтага персанажа Данілы Вежы Загорскага якраз ідзе таксама з асабістага радаводу Караткевіча. Вось ягоны дзед па
матчынай лініі Юліан. Ён якраз менавіта быў тым чалавекам, які вельмі шмат адкрыў самому Караткевічу пра ягонае паходжанне, пра ягоную беларускасць. І таму вось у рамане ён увасобіў яго ў такім вось прататыпе. І тут адбываецца вельмі нечаканая падзея. Нечаканая падзея, таму што, чытаючы царскі тытул расійскага імператара, Алесь Загорскі, ён натрапіў на такое слово, што ўсяя вялікія і малыя і белыя Русі самадзержац. І ён пытаецца ў свайго дзеда, а што ж такое Белая Русь, дзе ж яна? І тут дзед, сумеўшыся, разумеючы, што унук ягоны натрапіў на нешта важнае і не хочучы яму адкрываць гэта, бо гэта проста небяспечна, ён пачынае нейкім чынам адыходзіць ад адказу наўпроставага, што не варта пра гэта думаць. І Алесь у гэты момант наўпрост кажа: я разумею, я беларус, што беларусы мы ўсе, што вось наша зямля завецца Беларусь. І гэта адкрыццё вось трымае яго на працягу ўсяго рамана. У хуткім часе ён сустракаецца з Кастусём Каліноўскім. Яны нават там пабіліся ў падлеткавым узросце. Так Караткевіч прадставіў іхную першую сустрэчу, і кожны з іх для сябе ўжо адкрыў, што яны беларусы. І вось эта беларускасць гэтых падлеткаў, гэта маладая энергія, гэта маладая натхнёнасць, гэта прага змяніць сваю краіну, яна вельмі моцна ўплывае на іх далейшы лёс. І паступаючы ў Віленскую гімназію, пазней у Петербургскі універсітэт, Алесь Загорскі, ён імкнецца даказаць, што Беларусь і беларусы гэта не проста нейкія лапатнікі, лапцюжны народ, гэта не проста маса сялянства, якая не мае ні сваёй мовы, ні пісьмовасці, а гэта край з даўняй гісторыі. Гэта край, які таксама мае выдатную бліскучую будучыню. І за гэты край варта змагацца, за гэты край варта аддаць сваё жыццё. У гэтым рамане ёсць усё. Ёсць і герой паўстання 1831 году, чорны воіна, які змагаецца, які працягвае змаганне ўжо 30 гадоў. Ён дажывае фактычна да паўстання 1863 году. Гэты персанаж, якога падтрымліваюць і сяляне, якога падтрымліваюць шляхта, паказвае, што агонь паўстання пачатку 30-х гадоў ён не загаснуў, яго не затушылі. Гэты агонь тлее. І ў пэўны час ён зноў разгарыцца ў полымя. Там ёсць таксама сям'я Раўбічаў, Яраш Раўбіч, які рыхтуе закалот ці паўстання, які распрацоўвае дэталёвы план паўстання на Магілёўшчыне, які імкнецца адкрыць вось гэта як мага большай колькасці мясцовых шляхціцаў і імкнецца паказаць, наколькі важнае гэта змаганне. Гэта ёсць і тыя людзі, якія далёкія ад ідэяў паўстання, такія як ягоныя сваяк Кроер, які, безумоўна, не то што ад паўстання далёкі, ён увогуле далёкі ад ідэяў свабоды. Ён лічыць, што вось ёсць ягонае толькі асабістае жыццё, ягоная ўлада над тымі сялянамі, і ўсё, апроч гэта ўвогуле нічога не існуе. Ён даводзіць да роспачы сваіх сялянаў, да паўстання. І такім чынам Караткевіч паказвае, што ёсць розная шляхта, ёсць розныя ўзровень ўспрымання тых высакародных, тых прагрэсіўных, як ён пісаў, ідэяў на той час, але далёка не кожны іх прытрымліваецца. Прытрымліваецца вось лепшых ідэяў. Нягледзячы на гэта, героі рамана, самыя лепшыя людзі яго, Алесь Загорскі, Кастусь Каліноўскі, Франц Раўбіч, Мсціслаў Маеўскі, Пятро К'ясюкевіч, яны імкнуцца так ці інакш, стаўшы на вось гэты грунт барацьбы з царызмам, яны імкнуцца гэту справу давесці да канца. І мэтай свайго жыцця яны ставяць перамогу і вызваленне свайго краю. Вось такі раман, і, ведаеце, такая вельмі складаная ў яго гісторыя, складаная гісторыя яго да чытача. Ён быў скончаны ў 1963 годзе, якраз калі адзначалася стагоддзе паўстання, але выйшаў кнігай, асобнай кнігай, асобным выданнем ён толькі праз 5 гадоў. Пачалася сур'ёзная барацьба з цэнзурай. З цэнзурай, з рэдактурай. Ён прадставіў гэты раман вось на калегію Саюза пісьменнікаў, падаў вось гэты раман рэцэнзентам, і пры яго абмеркаванні, канешне, ўсе так былі трошкі здзіўленыя. Некаторыя былі захоплены, што з'явіўся такі твор у беларускай літаратуры, што вось нарэшце гістарычная проза такога ўзроўню стала рэальнасцю для беларускай літаратуры. Але іншыя пісьменнікі, іншыя крытыкі, безумоўна,
яны вельмі сур'ёзна занепакоіліся, тому што гэта было іншае, гэта был не савецкі твор, гэта быў твор не пра Савецкі Саюз, не пра савецкую Беларусь. Гэта быў твор, які паказваў тое, што Беларусь ёсць самастойная, што ў Беларусі могуць самі вырашаць свой лёс, сваю будучыню, нейкім чынам за яе змагацца. Канешне, безумоўна, гэта выклікала трывогу, гэта выклікала пэўныя такія заўвагі. І на працягу 5 гадоў ішло змагання, аж пакуль у 1968 годзе не выйшаў гэты раман. Рэцэнзію на яго напісаў Максім Лужанін. Рэцэнзія 70 сторонак складала, такі вялікі твор. Фактычна палова такой брашуры, там можна было яе асобна выдаць. Ён там указваў нейкія там пралікі, аўтара, недахопы і так далей. Но ён не сказаў, што гэты твор не можа быць выдадзены, але вельмі шмат даваў заўвагаў. Караткевіч, расстроіўшыся, расчуліўшыся, казаў: «І коскі з месца не зрушу, я не буду нічога мяняць», але паступова ягоныя сябры, і Адам Мальдзіс, і Рыгор Барадулін, Геннадзь Кісялёў яго ўгаварылі, кажа: «Ну, які сэнс у гэтым, што коскі з месца не зрушыш, але раман не выйдзе, ён не дойдзе да чытача». І ў гэтым сэнсе, канешне, безумоўна, яны селі разам і пачалі правіць тое, што можна было паправіць без вялікага урону, без вялікай шкоды для самога зместу і самога паслання рамана. І праз нейкі час удалося гэты раман выдаць, і гэта быў фенаменальны поспех, фантастычны поспех Караткевіча. У 1963 годзе, у тым жа самым годзе, калі быў скончаны раман, ён скончыў таксама п'есу «Кастусь Каліноўскі. Смерць і неўміручасць». Кастусь Каліноўскі быў у ягоным цэнтры. Ён напісаў увогуле каля 10 варыянтаў гэтай аповесці. На пачатку яна называлася «Руна пра Кастуся». Ён хацеў паказаць такую эпічную аповесць, такую фактычна такога легендарнага героя, які павёў за сабой народ, які стварыў гэты народ. У гэтым творы ён піша выразна, што мэта паўстання — гэта незалежная Беларуска-Літоўская рэспубліка. Дарэчы, пра гэта пісалі таксама і гісторыкі. Пра гэта пісаў, напрыклад, акадэмік Перцаў яшчэ ў 1944 годзе. Адразу пасля вызвалення Беларусі ад нацызму ў часопісе «Беларусь» ён піша так: «У рэшце рэшт паўстанцы ставілі пытанне пра незалежную Беларуска-Літоўскую рэспубліку. Фактычна адроджанае Вялікае княства Літоўскае». І Караткевіч зноў жа гэту ідэю ён агучвае і распаўсюджвае у сваёй п'есе. І ён таксама паказвае антыпода Кастуся Каліноўскага, графа Міхаіла Мураўёва-Вешальніка. Мураўёў паказаны як разумны праціўнік Каліноўскага, як такі уладны чалавек, які сапраўды разумее, што паўстанне — гэта вельмі небяспечная рэч, які мае ўладу яго задушыць, але чалавек вельмі жорсткі. Чалавек, які спадзяецца толькі на такія рэпрэсіўныя меры, толькі на рэпрэсіі. І ўрэшце рэшт, нягледзячы на тое, што Каліноўскі скончыў сваё жыццё на шыбеніцы, ён атрымаў маральную перамогу над Мураўёвым. Ён сказаў Мураўёву, што ваша задача ў тым, каб я адрокся сваіх ідэяў, адрокся усяго таго, чаму я прысвяціў жыццё, адрокся сваіх сяброў і захаваў жыццё, але быў фактычна знішчаны, маральна быў знішчаны ідэйна. І ён у канцы п'есы ён кажа Мураўёву: «Але такога падарунка я вам не зраблю». Мураўёў тады замяняе расстрэл на павешанне, аднак гэта відавочная параза Мураўёва. І Караткевіч паказвае такім прыёмам, такім мастацкім такім сродкам, які, ў прынцыпе, недалёк ад гістарычных фактаў, паказвае увесь сэнс жыцця і ахвяры Кастуся Каліноўскага. Беларусь для яго была настолькі каштоўнай, што ён прысвяціў гэтаму ўсё сваё жыццё да рэшты, да апошняга дня, да апошняга дыхання. Ён застаўся верны сваёй зямлі, свайму народу. Цытуецца ягоны апошні верш: «Бывай здаровы, мужыцкі народзе, жыві ў шчасці, жыві ў свабодзе, і часам спамяні пра яську свайго, што загінуў за праўду для дабра твайго». Увогуле, у Караткевіча была такая традыцыя. Кожны год 22 сакавіка ехаць у Вільню. Ён ехаў у Вільню і праводзіў час, ранішні час, в 10:30 раніцы на гары Гедзіміна. Нейкім чынам ён адчуваў, ці, можа, ведаў, меў інфармацыю, што там пахаваны Каліноўскі, таму што пра гэта стала вядома толькі ў 2016 годзе, калі Караткевіча ўжо даўно не было на свеце. Але ён праводзіў гэты час на гары Гедзіміна, глядзеў, як узыходзіць сонца, і ён даў загаловак сваёй п'есе «Кастусь Каліноўскі. Смерць і неўміручасць». Ён апісаў, што калі Кастусь Каліноўскі ён стаяў на эшафоце, ён глядзеў на тое сонца, ён уваходзіў у неўміручасць, і ягоны ўплыў пасля смерці стаў яшчэ большы, чым пры ягоным жыцці. І гэта сапраўды было так.
Таму што ён загінуў вельмі маладым, але на працягу ўжо 150 год ягоны ўплыў мы адчуваем да гэтага часу, уплыў ягоных ідэяў, уплыў ягонай барацьбы. Вельмі важны момант таксама ў жыцці Караткевіча гэта постаць Богдановича. Ён, конечно, вельмі любіў гэтага паэта, ён прысвяціў яму верш, эсэй, трагізм, гэта маладосць Богдановича. Ён лічыў гэта як бы працяг Каліноўскага, як бы працяг вось ягонай барацьбы. Сюжны час бязмежна суровы, спіць народ, нібы зерня ў раллі. Ты прыйшоў і гарачым словам рунь узняў народнай зямлі. Вось радкі Владзіміра Караткевіча яны прысвечаны менавіта Максіму Богдановичу. Ён кажа, што гэты быў паэт, які ўжо ў нашаніўскую эпоху. Ён працягнуў, ён увасобіў той ідэал, які быў яшчэ ў паўстанні, і што ёсць сувязь часоў, повязь часоў, што это неразрыўны час нацыянальнага ўздыму. І калі здаецца, што вось гэты царскія рэпрэсіі, царскі гэты ўціск, ён велізарны, нягледзячы на гэта, паўстаюць людзі, асобы, якім Бог дае асаблівы дар, дар прамаўлення да свайго народу. Ты сказаў нам, унукі з Карыны, дзе ваш гонар, моц і краса ёсць і ў вас, як і ў іншых святыня. Не давайце святыні псам, не давайце з яе глуміцца, бо праспіць яна вечную зару, бо святыя зумруд заімгліцца у пярсцёнку тваім Беларусь. Вось гэта не давайце святыні псам, вось гэта, конечно, біблійная такая алюзія. Зноў жа на гэты верш прысвечаны Богдановичу, зноў жа ён паказвае, наколькі вось гэтыя людзі былі біблійнымі людзьмі па сутнасці сваімі. І Каліноўскі, і Богданович, і іншыя. Купалу ён, дарэчы, вельмі любіў. Прысвяціў яму некалькі такіх твораў, сваіх п'есу прысвяціў яму. Калыска чатырох чараўніц называецца. І ён паказваў сувязь Купалы з паўстаннем 63-го году. Там дзейсныя асобы гэта Янка Купала, малады Янук Купала і Зыгмунд Чаховіч. Зыгмунд Чаховіч, які быў экспедытарам паўстання, які быў асабіста знаёмы з Каліноўскім. І Чаховіч перадае Купалу вось тыя ідэі, якімі жыў Каліноўскі. Вось тут Каліноўскі Богданович, Каліноўскі Купала. І гэта фактычна ўваходжанне, абвяшчэнне незалежнасці Беларусі ў 20 стагоддзі. Караткевіч гэта данёс да беларускага чытача тады ў 60-е, 70-е гады. Увогуле ён піша такую вось цэлую кніжку п'есаў «Старыя беларускія хронікі». Это ўжо яго пасмяротнае выданне 88 году. Але ў гэтай кнізе ён апісвае найважнейшыя перыяды гісторыі Беларусі. Ён паказвае іх, паказвае людзей, паказвае асобаў, якія вельмі моцна паўплывалі на нашу гісторыю. З 18 стагоддзя, напрыклад, Васіль Вецер, адзін з кіраўнікоў паўстання Васіля Вашчылы 40-х гадоў 18 стагоддзя. Ён паказвае Янку Купалу, ён паказвае змагання з уніяцкім біскупам Кунцевічам, які парушыў рэлігійны мір у Віцебску. Гэта п'еса «Званы Віцебску», прысвечаная тысячагоддзю Віцебска, якая адзначалася ў 1974 годзе. У 60-е гады найбольш плённыя ў жыцці Караткевіча. Ён сустракаецца з чытачамі, ён ездзіць фактычна па ўсёй краіне, піша сцэнары для фільмаў, ён друкуе раман «Христос прызямліўся ў Гародні». Многія людзі кажуць, увогуле для іх тады было першае знаёмства з Бібліяй, з біблійнымі матывамі, з біблійнымі гісторыямі, менавіта вось гэты раман «Христос прызямліўся ў Гародні». І там зноў жа Христос, вось гэты Юрась братчык, ён зноў жа чалавек, які змагаецца супраць несправядлівасці ў 16 стагоддзі. У канцы 60-х гадоў Караткевіч ён знаёміцца са сваёй будучай жонкай Валянцінай Нікіцінай. Ён паехаў у Берасце, там была сустрэча з чытачамі па рамане «Каласы пад сярпом тваім». Вось у Берасцейскім педагагічным інстытуце, у актавай зале яны сустрэліся са студэнтамі і іх, відаць, не асабліва зацікавіўшыся ягонай лекцыяй ці ягоным выступам. Валянціна, будучая яна жонка ягоная, яна так чытала нейкі дэтэктыў ці што там, нейкую кніжку чытала. І Караткевіч пасля ўжо, калі адбывалася гарбата там на кафедры ў іх, ён запытаўся, дык а чаму вы так это не слухалі? Ці, можа быць, вам было не цікава? Яна кажа, мне больш цікава дэтэктывы, от напісалі б вы што-небудзь кшталту там дзікага палявання караля Стаха. На што Караткевіч смяяўся, сказаў: га-га-га, 3 разы га, гэта ж я і напісаў. Спадарня Валянціна так сумелася, і з гэтага часу пачалося іхнае знаёмства, якое у 1971 годзе скончылася іхным шлюбам. Валянціна Караткевіч, яна шмат што зрабіла для таго, каб аднавіць гісторыю архітэктуры Беларусі. Яна працавала ў Акадэміі навук, у інстытуце этнаграфіі, мастацтвазнаўства і фальклору.
Яна ездзіла ў экспедыцыі, яна займалася абаронай помнікаў культуры, архітэктуры Беларусі. Увогуле Караткевіч вельмі моцна любіў сваю жонку, ён быў вельмі адданы ёй. І ейная ранняя смерць, яна памерла ў 83 годзе, пражыўшы толькі 49 гадоў, вельмі моцна яго надламала яго духоўна, фізічна. Ён вельмі моцна гэта перажываў, і многія кажуць, што ён пачаў згасаць вельмі хутка і перажыў яе толькі на год. Ён памер у ліпені 1984 году. Караткевіч на той момант ён ужо зрабіўся такім сімвалам. Ён зрабіўся пісьменнікам вельмі вядомым. Ён стаў вельмі вядомым яшчэ пры жыцці. «Дзікае паляванне караля Астаха», як толькі выйшла, кажуць, што маладыя людзі проста зачытваліся ім. Яны там давалі адзін аднаму на ноч. У 1974 годзе выйшла такая кніга «Вока тайфуна», дзе была ягоная аповесць «Дзікае паляванне караля Астаха». Яе зачытвалі проста да дзірак. На сённяшні момант мы можам паглядзець некаторыя яго выданні. Напрыклад, можам узяць у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі першае выданне «Каласоў пад сярпом тваім» 1968 году. І гэта сапраўды, яна зачытаная фактычна да дзірак. Настолькі шмат людзей хіба што гэты асобнік чытала, нават у Нацыянальнай бібліятэцы ці там у акадэмічнай бібліятэцы, што гэта відавочна, што вось гэта былі вельмі папулярныя творы. Ягоныя творы перакладаліся на замежныя мовы, на заходнія мовы, выйшла па-нямецку, па-ангельску, па-чэшску выйшлі. Асабліва «Дзікае паляванне караля Астаха» было вельмі папулярным. Караткевіч у гэты час імкнецца захаваць пазіцыі беларускай мовы. Дзякуючы Геннадзю Бураўкіну ён атрымлівае доступ да тэлебачання. З 1979 году ён пачынае весці праграму «Спадчына» на беларускім тэлебачанні, дзе ён расказвае пра беларускія шляхецкія роды. У 1981 годзе, напрыклад, выйшла перадача, прысвечаная Радзівілам. І ён проста у эфіры 1981 годзе, яшчэ пры жыцці Леаніда Брэжнева, ён расказвае, якія цудоўныя былі радзівілы і што пра іх часам расказваюць толькі анекдоты, як там паня каханку ездзіў там летам па солі, там, ці якія яны вар'яцтвы чынілі, ці дзівацтвы, ці як марнавалі грошы. І ствараецца такі карыкатурны вобраз радзівілаў. Але радзівілы — гэта Біблія берасцейская. Радзівілы — гэта тэатр, радзівілы — гэта друкарні, радзівілы — гэта цэлы пласт, вялікі пласт беларускай культуры. І менавіта тады, у 1981 годзе, ён адкрыта кажа пра берасцейскую Біблію. Адкрыта кажа на беларускім тэлебачанні. Вы ведаеце, што такое рады Радзівілаў, астрожскіх, вішнявецкіх. Гэта былі буйнейшыя магнаты. У Радзівілаў, напрыклад, было звыш 5 мільёнаў дзесяцін зямлі. Людзі з неабмежаванай уладай. Нехта з Радзівілаў, калі яму прапанавалі трон, сказаў, на што мне быць каралём? Я ёсць Радзівіл. Это быў чалавек асабістай мужнасці, таму што каб пісаць, каб гаварыць пра беларускую гісторыю, патрэбна была мужнасць. На сённяшні момант мы ведаем гэту гісторыю, ведаем ягонага крытыка, вось Якава Герцовіча, які вельмі моцна крытыкаваў усе ягоныя творы, які казаў, што гэтыя творы, яны нікалі не антысавецкія, то блізкія да таго. Але Караткевіча закранала толькі адно. Ён пісаў, што я маю план на 100 раманаў. І калі Бог мне дасць 60 год спакойнага жыцця, я напішу каля 100 тамоў. Мы ведаем, што «Каласы пад сярпом тваім» гэта была толькі першая частка. Павінна была быць яшчэ другая частка пад назвай «Брань», трэцяя частка пад назвай «Груганнё». Выйшла толькі аповесць «Зброя». Фактычна там, дзе Алесь Загорскі едзе ў Маскву на закуп зброі для паўстанцаў. Ён таксама імкнуўся далей працягнуць, напісаць пра Ігната Грынявіцкага раман «Візантыя маўчыць». Ён імкнуўся напісаць цэлую такую вялікую аповесць пра кніганошаў, якія пераносілі кнігі з-за мяжы ў Беларусь. Беларускія кнігі, выйшла толькі апавяданне яго невялікае. Проста ён кажа, я магу гэтыя задумы дараваць іншым і не пабяднею. Таму што Бог яму адкрываў вельмі шмат таго, што ён хацеў напісаць, хацеў выпісаць усю вось гэту беларускую гісторыю ў такіх раманах. І гэта давала ў той час такую надзею на тое, што сапраўды вось для Беларусі гэта не канец, вось што беларусы яны, што будзе нацыянальны ўздым. Калі быў нацыянальны ўздым у час паўстання, калі быў нацыянальны ўздым у час насаніўства, то зноў можа быць нацыянальны ўздым. І вось гэтыя творы Караткевіча падтрымлівалі нацыянальны дух. Напрыклад, ён піша
піша такую аповесць «Сівая легенда» ў 60-е гады, дзе ён апавядае пра шляхціца Нобеля, Романа Ракутовіча, які здзейсніў паўстанне у абарону сваёй годнасці, гонару, у абарону сваёй каханай. І нягледзячы на тое, што ў гэтым паўстанні ён пацярпеў паразу, што ён пазбавіўся рук, ягоную каханую асляпілі, аднак, нягледзячы на гэта, іхнае каханне засталося, яны засталіся жывымі. І ў яго такі пафас, што нават калі ў цябе няма рук, ці нават калі няма вачэй, усё адно, пакуль б'ецца твоё сэрца, пакуль ёсць у тваім сэрцы каханне, пакуль ёсць у тваім сэрцы любоў да блізкага чалавека, да роднай зямлі, змагайся, не апускай рукі. Вось ва ўсім гэтым, канешне, Уладзімір Караткевіч ён быў такім чалавекам, які быў выключны на той момант у гісторыі ў літаратуры Беларусі. Такі прыклад, ён вельмі сур'ёзна вывучаў беларускую літаратуру. Адзін з такіх беларускіх літаратараў Паўлюк Багрым, які пакінуў адзін толькі верш. Мы на сённяшні момант ведаем гэты верш 1828 году «Заіграй, хлопча малы». Багрыму прысвяціў цэлы верш, пісаў эсеі. І Паўлюк Багрым, чалавек з адным вершам беларускім, быў для яго вельмі значнай постаццю. Ён піша пра яго, што «Беларусь, прачынайся, я цябе абуджаю, не праспі сваё шчасце ўначы. Я гукаю цябе, дарагая, святая, адкажы ж моя родная, адкажы, не маўчы». І няўжо не воскрэсне забытая родная мова не на тое, каб енчыць, а каб крыкнуць да ўсіх на зямлі. І відавочна, што вось гэты Багрым, ягоны вобраз, ягонае жыццё, здаецца, мы пра яго нічога не ведаем, апроч аднаго верша, але гэты верш вельмі важны. І Караткевіч шукаў такіх постацяў, якія пачыналі, вось тых пачынальнікаў. У ягоным блізкім сябрам быў Геннадзь Кісялёў. Геннадзь Кісялёў, гэта класік беларускай гістарыяграфіі, ён напісаў шмат кнігаў. Ён даследаваў паўстання 1863 году. Ён уклаў зборнік, прысвечаны Каліноўскаму. Больш за Кісялёва ніхто не напісаў пра Каліноўскага, і больш за Кісялёва ніхто не знайшоў гэтых дакументаў. Фактычна, Геннадзь Кісялёў на сённяшні момант з'яўляецца самым аўтарытэтным спецыялістам па паўстанні Каліноўскага. І ўсе свае творы Караткевіч ён даваў чытаць, ён звяраў вось з гэтымі гісторыкамі, буйнымі гісторыкамі, і Кісялёвым, і Мальдзісам. Ён паказваў тым людзям, якія рэальна займаюцца эпохай. І таму ягоныя раманы, ягоныя кніжкі мы можам на сённяшні момант разумець як фактычна гістарычна дакладныя. Часам здаецца, што гэта проста фантастычныя рэчы, што такой Беларусі быць не магло, што не мог чалавек, шляхціц, князь, ён не мог быць беларусам, ён не мог называцца беларусам, ён не мог гаварыць па-беларуску. Але калі мы паглядзім дакументы ўсе, якія даваў Кісялёў, таму што Кісялёў менавіта пазнаёміў Караткевіча з паролем Каліноўскага. А пароль Каліноўскага ён гучаў: «Каго любіш, люблю Беларусь». То ўзаемна. Ты разумееш, што тую рэчаіснасць, якую апісваў Караткевіч у сваіх творах, у сваіх раманах, гэта праўдзіва, гэта гістарычна выверана. Гэта не тое, што можа быць такім, прыдумкай яго, фантазіяй толькі. Напрыклад, піша пра паўстанне Крычаўскае. Яно пачынаецца вершам такім: «Сэрца коня і рвецца, у сэрцы конніка боль, радзіма твая прадаецца, і кожны псяр над ёю кароль». І вось гэты верш такі моцны: «Прадаюцца жанчын нашых вочы, прадаецца калыска і храм, прадаецца ўсім, хто захоча, ворагу і хцівым сябрам. І кожны баіцца хоць слова у яе абарону сказаць. Ды і як, на якой такой мове». І далей ён піша пра тое, што сапраўды мова ў 18 стагоддзі, яна фактычна, народ адрокся гэтай мовы. Але пасланне гэта, яно заключана для нас. Яно для тых людзей, які былі сучаснікамі Караткевіча і нават нашчадкамі Караткевіча. І увогуле ён быў аптыміст наконт беларускай мовы. Калі яму казалі, што па-беларуску не хочуць чытаць, ён кажа: па-беларуску не толькі не хочуць чытаць, па-беларуску яшчэ і не ўмеюць пісаць. Трэба ўмець пісаць, так і было цікава. І ягоныя кнігі беларускамоўныя раскупляліся, ягоныя кнігі разыходзіліся імгненна. І да сённяшняга часу разыходзяцца. Можам паглядзець, колькі перавыданняў было адных каласоў толькі.
перавыданні. Цяжка меркаваць на сённяшні момант, але гэта адзін з найбольш папулярных беларускіх пісьменнікаў. Пісьменнік, якога можна назваць пясняр беларускага духу, менавіта беларускага духу. І у гэтым сэнсе ён быў не аддзельны ад сваіх герояў, неадлучны ад сваіх герояў. Таму што ён пісаў, што не трэба двух, каб пачаць. Не трэба думаць, што пакуль там складуцца ўмовы, пакуль там прыйдзе гэта, пакуль тое, тады толькі мы пачнем змагацца за родную мову. Не. Павінны пачынаць цяпер і зараз. І ён апісваў шматлікія прыклады. І ён сам па гэтым ішоў, па гэтым шляху. Менавіта таму, што ў ім быў такое памазанне Божае, такая іскра Божая, харызма такая, якая сапраўды ад Бога ідзе. Менавіта таму ён цікавы да сёння і будзе цікавы заўтра. І гэты пісьменнік сапраўды беларускі. Ён наш, і ён сапраўды, дзякуй Богу, што ён у нас быў. Гэта такое маё, можа быць, асабістае перакананне, мая асабістая думка. Дзякуй вялікі за ўвагу. Сябры мае і сяброўкі, няўжо вы думаеце, што я быў бы чагосьці варты без вас, якія сышліся сюды з большай ці меншай там кожнай дозай сімпатыі да мяне? Мабыць, нічога не быў бы варты без вас, дарагія. Без зямлі беларускай вялікай, без вялікага беларускага народа, без вялікай беларускай мовы. І таму дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякуй зямлі беларускай за тое, што я еў яе хлеб чорны, піў яе смачную ваду, дыхаў яе паветрам, паціскаў самыя верныя на свеце мужчынскія рукі ў дружбе, рукі нашых мужчын, і зрэдку шанцавала мне і цалаваць рукі самых мілых істот на свеце, нашых жанчын. Дзякую вам, людзі, яшчэ раз, 1000 раз дзякую вам. Без вас я нішто. Thank you.